іншыя краіны і з прапановай звярнуўся да Владимира Орлова, і ў выніку ўжо там праз некалькі месяцаў прэмія стартавала. І сёлета 10 гадоў, і мы вырашылі, і за гэты 10 гадоў шмат чаго адбылося, і сёлета мы вырашылі не ўручаць прэмію па намінацыях, а вырашылі ўручыць дэбют дзесяцігоддзя. І сёлета мы назовём найлепшага па меркаванню фонду вяртання дэбютанта, які найбольш па нашым меркаванні суб'ектыўным, без журы, напоўніцу скарыстаўся гэтым дэбютам. А для того, каб звязаць першы год прэміі і 10-й год, я запрашу на сцэну Віталя Рыжкова. Віталій, калі ласка. Гэта лаўрэат першай прэміі, лаўрэат першай прэміі дэбют у паэзіі. І чаму Віталь? Не толькі таму, што ён першы лаўрэат, а таму, што за гэты час ён так і застаецца вечным дэбютантам. У яго выйшла толькі адна кніга, за якую ён атрымаў прэмію, і на сёння яна застаецца пакуль адзінай. І я хацеў бы з Віталём пагаварыць крышку пра дэбют, пра удалы дэбют, як дэбютаваць правільна, бо гэта пытанне не толькі для дэбютантаў, а, напэўна, для кожнага пісьменніка перад выхадам чарговай кнігі. Сідай, калі ласка, Віталь. Я хотел бы перапытаць, як дэбютаваць правільна, вы хочаце ў мяне спытаць? Як правільна дэбютаваць? Так. Я не ведаю, як дэбютаваць правільна, я ведаю, як дэбютаваць неправільна. Трэба выклікаць сябраў журы на батл, падаць на арганізатараў конкурса в Гаагскі трыбунал. Што там яшчэ трэба? Праклінаць іншых лаўрэатаў 10 гадоў. Выпендрываться. Молодец. Все астатняе, мне здаецца, плюс-мінус, гэта правільны дэбют. Правильно. І што такое правільны дэбют? Гэта правільна разыграны пачатак в шахматах. Окей, слухай, вось я ўжо сказаў, што у цябе выйшла толькі адна кніга, да, і гэтыя 10 гадоў ты ездзіш на адным багажы? Выйшла одна кніга вершаў, некалькі десяткаў публікацый, штук 6 кніг перакладаў з розных экзатычных моваў кшталту рускай. Намінант на прэмію Шэрмана? Што, прабач? Намінант на прэмію Шэрмана з перакладамі? Не, такія пераклады не намінуюць на такую прэмію. Все равно, раскажы, одна кніга, а ты пастаянна выступаеш на фестывалях, на пераможцы слэмаў. У чым сакрэт? Я яшчэ прыгадаў, што не трэба рабіць, каб быць правільным дэбютантам, не трэба пісаць рэп і спрабаваць яго чытаць. Я выступаю ў асноўным як рэп-выканаўца апошнія гады. У чым сакрэт? Тое, што я чытаю вершы, гэта нейкі цуд. Відаць, людзям падабаецца слухаць адно і тое ж па 50 разоў. Слухай, больш сур'ёзных пытанняў хацеў пазадаваць. А ты, калі рыхтаваў кнігу, ніякай прэміі дэбюту яшчэ не існавала. Так, і ты не мог разлічваць на добры дадатак да прэміі, да, які стымулюе. А для чаго ты выдаваў кнігу? Па-першае, я чакаў, калі да мяне, як да аўтара, узнікне прапанова з боку выдаўцоў. І я дачакаўся такой прапановы тады ад ажно 2 выдаўцоў, ад бібліятэчкі дзеяслова Барыса Пятровіча і ад Ігора Петровича Логвінова, выдавецтва Логвінаў. Я абраў паміж імі другое. Гэта было адзіным крытэрыем. Мне трэба было ведаць, што моя кніжка патрэбная, што я выдаю яе не для сябе, а ёсць яшчэ нейкі выдавецкі ўнёсак у стварэнне прадукта пад назвай кніжка. Але для цябе асабіста, для чаго ты гэта рабіў? Не толькі, каб задаволіць выдаўца, аддаць яму рукапіс? Задаволіць выдаўца. Слухайце, тады, мне здаецца, 10 гадоў таму яшчэ рэчыўная штука пад назвай кніжка на паперы
была зусім іншай з'явай, чым зараз, у 2020 годзе. Мы гаворым усё-ткі пра прадмет калектыўнай, прадукт калектыўнай працы. Карэктар, рэдактар, аўтар, дызайнер, вярстальнік, людзі, якія сшываюць гэтыя старонкі разам. І ўрэшце рэшт гэты прадукт альбо купляецца, альбо не купляецца. З пункту гледжання рынка тады гэты прадукт выдавец ці мае сэнс выдаваць, рабіць, прадаваць, альбо не. Зараз, баюся, можа быць, гэта ўсё крышачку яшчэ ссунулася ў бок фетышызацыі і жаданне трымаць штосьці папяровае ў руках. Але збольшага, мне здаецца, паспяховую кніжку можна выдаць проста, калі ты яе звярстаў в PDF-ку. Ну, ты все спрабуеш отжартоваться, а я вот хотел бы почуть, не знаю, парады, да, альбо як чоловік, який не пише, да, але читає. Так парада і не пиши. Я думаю, не почну. Але мені цікаво було, розумієш, довідатися про, що тебе керувало, як ти вибудовував вихід книги, да? Ти просто віддав Ігорю Петровичу книгу, рукопис, або ти приймав уділ, і ти ведав, що треба робити в який момент, щоб це не просто була, да, книга лежала ў пачках, а каб яна сапраўды пакупалася, як і сталася з тваім зборнікам. Для пачатку я сабраў вершы, у якія веру, разам з вершамі, у якія больш не веру. Пайшоў з імі да рэдактара Андрэя Хадановича. Мы разам іх збіралі, выкідвалі штосьці вярталі са сметніцы назад. Потым я знайшоў у інтэрнэце крутую карціну амерыканскага мастака, калі не памыляюся, японскага паходжання. І падумаў, што гэта будзе моя вокладка. Разам з Марыйкай Мартысевіч мы напісалі гэтаму мастаку, і ён дазволіў выкарыстаць гэта. Я ўсё гэта сам звярстаў у кніжку. Атрымалася кніжка пад вокладкай. Што я рабіў, калі агулам, калі абагульняць? Я 2 разы памёр як малады паэт і цалкам расчараваны двойчы ў сабе прынёс рукапіс. Мы яго зрабілі, і атрымалася так, што гэтая кніжка раскупілася. Няма ніякай формулы, немагчыма прадказаць нічым, ні моднасцю, ні папулярнасцю, ні, там, я не ведаю, прыгожымі вачыма ці прыгожымі вершамі. Будзе твая кніжка купляцца ці не будзе. Які б ты не быў новатар, які б ты не быў супермодны, суперстыльны чувак, гэта нічога не азначае для канкрэтнага прадукта і для вечнасці. Ну, а перад выхадам кнігі ты настройваў сябе неяк псіхалагічна, што это будзе класная кніга? Я там парву ўсіх. Не. Па вялікім рахунку, калі я не памыляюся, в той год, калі такі выйшла з горам папалам моя кніжка, паўнавартасных дэбютаў менавіта кніжнымі пад вокладкай больше не было. І, ну, то бок былі за 2, за 3 гады да гэтага, праз год, ну, крышачку стымулявала прэмія на тое, каб пачалі выдавацца кнігі. Але мы проста існавалі класнай тусовкай літаратараў, прыблізна плюс-мінус майго пакалення. Гэта фіналісты конкурсаў, якія ладзіліся беларускім пэн-цэнтрам. І нам было проста класна суіснаваць, штосьці прыдумляць, штосьці аднаго падгледзець. З'яўляецца гэта проста сатрасаннем паветра, зрыфмавана гэта ці не, на паперы гэта раздрукавана ці не, пад вокладкай гэта ці не, нас не цікавіла. І мне здаецца, што ў гэтым пэўны кайф, ну, кніжка і кніжка. Мне здаецца, так ва ўсе часы. Тусовка літаратурна адыграла нейкую ролю ў тым, што ты... Безумоўна, я вельмі ўдзячны ўсім маім сябрам і не сябрам за тое, што утварылася.
за тое, што атрымалася. Безумоўна, кожны з нас паўплываў на кожнага з нас, і гэта атрымалася як мінімум весела. Я думаю, так. Мне здаецца, што гэтага, прынамсі, мне вельмі не хапае зараз. Ты хотел бы еще раз дебютовать по-новому? Хацелася б, каб была нейкая такая туса. Я думаю, што кожнаму хацелася б, каб была нейкая такая туса, у якой здорава і комфортна. Хіба не? Магчыма. А про тусы, калі не памыляюся, ты приехал в Минск в 2009 годзе? А 8, да? У 10 у тебя уже вышла книга, да, ты поспел проехать поудзельнічаць в шмат таких выступлениях, да, до выходу книги про тебя уже ведали. Як ты уливался в эту тусовку? Ты был фактично чужой человек. Як это заробить молодым? Я не ведаю адказу на гэтае пытанне, просто сказали: во, чел, давай выступай з намі, ты будзеш чытаць першы, ты крычыш на ўсіх, нармальна ўсе хоць будуць прачынацца падчас нашых сумесных выступаў. І вот, неяк так. Ну, хтосьці взял тебя под крыло? Беларускі панцэнтр. Ну, люди, і Андрей имёны. Хаданович. Што? Имёны. Што? Имёны. Андрей Хаданович. Андрей Хаданович, вы тут еще? Здоровый. Калі ласка. А у цябе? Виталий, ты напишешь присвячение Андрею? Ладно. К концу вечера, калі ласка, подойди. Я присвячу яму грустны рэп пра цёлачку. Ну, абмяркуем пазней это. Вяртаючыся да тусовак, глядзі. Часто сустракаю такое меркаванне, што маладыя адрываюцца ад старэйшага пакалення літаратараў, да? Ніякіх контактаў не падтрымліваюць, няма пераемнасці. Вось ты назваў прозвішча Андрея Хадановича, да? Это літаратар ад цябе папярэдняга пакалення, да? Але вы знайшлі нейкі контакт, ён цябе взяў пад крыло. Наколькі важна і прабачце, калі абразіў, які апекаваўся маладым паэтам Рыжковым і да, дапамог яму выйсці ў літаратурнае жыццё. Правильно? Так наколькі важна все-таки падтрымліваць сувязь са старэйшымі пісьменнікамі? Мне здаецца, гэта асабліва не важна. Я насамрэч, першы мой прыход у літаратуру звязаны з Алесем Сцепановичем Разановым. І калі хто-небудзь ведае постаць гэтага чалавека, з ім амаль немагчыма. Ён самадастатковы, як дрэва, пад якім у ценю якога можна хіба адпачыць альбо паглядзець праз яго лісце на сонца. І аднойчы мы з Алесем Сцепановичем Разановым, для мяне гэта было страшным шчасцем, праехаліся тыднёвым турнэ, так скажем, па гарадах Чэхіі. І дзень на 5 Алесь Сцепанович Разанов, наслухаўшыся маіх вершаў, спытаў мяне: «Віталь, а чаму вы пішаце вот так, а не іначай? Адкуль у вас такія дзіўныя, так скажем, рытмы, рыфмы, все гэтыя сэнсы? Як так адбылося?» І я сказаў: «Алесь Сцепанович Разанов, гэта вы». Ён страшна здзівіўся і схадзіў сабе па піва. Хоць не піў да гэтага все 5 дзён. І падтрымка, так сказаць, нейкіх сувязяў з пакаленнямі, якія натхнілі цябе, прывялі ў літаратуру, не так патрэбна і не заўжды зразумелая гэтым пакаленнем. Галоўнае, каб яна адбывалася. Калі ты кагосьці натхняеш, неважна, сябруеце вы ці не. А што тычыцца Андрэя Валерьевича Хадановича, які, скажем, падтрымаў і паўплываў у чымсьці на мяне, здорава, што атрымалася сябраваць, але гэтага магло б і не быць, і наўрад ці б змянілася штосьці б істотна. Ты все роўна прарос, да? Так, тут все іншае. Слухай, першая кніжка, да, выйшла, раскупілася, перавыданне было раскупілася, і все. А ты вершы пішаш яшчэ? Пішу, недавно напісаў.
Але ну, мне в кайф пісаць вершы. Ёсць адзіная радасць, гэта радасць творчасці. Не прикольна неяк займацца публікацыямі, не прикольна займацца прыстройваннем, прабачце, сваіх вершаў, не прикольна займацца іх там кампазіцыйным там складваннем у нізкі, не прикольна ўдзельнічаць у конкурсах, прикольна пісаць і радавацца. Гэта адзіная радасць, якая ну, ёсць ад творчасці сапраўдная. Все астатняе гэта кар'ера нейкая. І мяне яна менш цікавіць. Рынку няма, зарабіць немагчыма. Трэба радавацца таму, што ты робіш і радуешся праз гэта. Все. А скажи, калі ласка, ну ось ты пішаш, да? По-твойму, чаму дэбютанты часто змаўкаюць? Я просто падводзіў, ну як вынікі глядзеў імёны пераможцаў папярэдніх прэмій дэбют за ўсе гады. Большасць, конечно, застаецца ў літаратуры, а некаторыя просто, выдаўшы першую дэбютную кніжку, яны змоўклі. І все, і яны невядома, чым займаюцца, да? Ну, не літаратура дакладна. Што б цябе магло прымусіць змоўкнуць, да? Пайсці з літаратуры? Змаўкаюць не толькі дэбютанты. Пакойная Тацяна Сапач калісьці казала, што ў нейкі момант не перастала пісацца. І ў гэтым я не бачу нічога страшнага, казала яна. Яна казала, што я працягваю атрымліваць натхненне, чытаючы некаторых маладых аўтараў, сярод якіх называла і маё прозвішча. Я вельмі здзівіўся тады. Змаўкаюць маладыя літаратары, якіх своечасова не заўважылі ці недастаткова папляскалі ў ладкі. Змаўкаюць тыя, хто не атрымаў прэмію. Так адбываецца з усімі абсалютна. Хтосьці не піша год і страшна пра гэта перажывае, хтосьці цешыцца, што напісаў вершык праз 8 гадоў маўчання. Все гэта натуральна, і мне здаецца, што не трэба шукаць прычыну у тым, пішацца ці змаўкаецца камусьці. Ну, типа, так патрабуе эфір, прастора. Ну, прабачце, я, конечно, не хацеў бы быць там страшна там, нейкім такім дзен-будыстам. Можаш не пісаць, не пішы. Гэта ж кайф. Ну, только не ты это придумал. Лев Николаевич. Слухай, а у тебя бывали моменты, когда ты думал, что все вот не пишется, и вот нема никакого ожидания, и все, не хочу этой литературы? Постоянно. Ну, да, постоянно. Покуль не берешься за что ты не берешься? За клавиатуру, за ручку? Тут есть інший принцип, який, по-моему, Рыбников написал «Горячий снег», это вот всю фигню. Не памятаеце. Карацей, ёсць такая формула, якая, ну, там, типа, трэба кожнаму пісьменніку павесіць сабе на ўзроўні вачэй на бачным месцы. Хочаш напісаць, пішы. І неважна, пішацца табе, не пішацца, неважна. Але калі ты хочаш напісаць, ну, вот сядай, пішы, і неважна, што ты сам пра гэта думаеш, адчуваеш ты натхненне ці не. Ёсць две рэчы. Хочаш ці не хочаш. Все. Ну, в такім выпадку ты больше не хочешь, чем хочешь. Я больше хочу. Але не заўжды магу. Ну, типа, блин, тут такая штука, я не ведаю, пра што мы размаўляем. Калі пра канкрэтныя тэксты я гатовы паразмаўляць, мы размаўляем пра нейкую такую фігуральную штуку. Пішацца, не пішацца, я не разумею. Окей, кніга будзе новая? Может быть. Ну, типа, я могу выдаць PDF-кай гэтыя тэксты, а трэба, маецца на увазе кніга як пад вокладкай, там, з ISBN-ам. Не, ну я не ведаю, як ты это уяўляеш сёння. 10 гадоў назад это было по одному, сёння по-другому, может быть. Можна сабраць тэксты і выдаць, ну, але я не адчуваю патрэбы. Мне здаецца, што гэта не абавязкова, але можна. Ну, типа, мне здаецца, што за час, які патрачаны на рэдагаванне, збор, кампіляцыю, адсейванне слабога у самога ж сябе, можна зрабіць штосьці добрае, перакласці дзіцячую песенку ці штосьці такое. Я гэтым рэгулярна займаюся, перакладаю песні для дзяцей. І все вершы ёсць в сеціве так ці інакш апублікаваныя.
Гэта вельмі фармальная рэч сабраць вершы пад вокладкай. Каму трэба, знойдзе. Я за тут no license, там, типа Creative Commons. Задачы зарабіць на людзях у мяне няма. Дякую, Віталь. А зараз я пераходжу до наступного этапу нашего вечера. Я хочу запросить на сцену всіх лауреатів попередньої премії, і у нас для їх буде пам'ятний сувенір. Віталь, ти заставайся. Я зараз назову. Я не всіх ведаю твар, конечно, я буду называть прозвище, а вы, каляска, поднимайтесь, кто есть з лауреатов. Наста Лобода, Ольга Цвірка, Наталка Харитонюк, Віктор Мартинович, Антон Франтишек Брыль, Ганна Янкута, Катерина Матиевская, Глеб Лободенко, Юлия Шарова, Андрей Адамович, Андрей, Дмитрий Дмитриев, Дмитрий, вы тут, Сярж Медведев, Катерина Оаро, Улать Лянкевич, Алексей Палачанский, Татьяна Недбай, Светлана Рогач, Анатолий Ващенко, Аделя Дубовик. Все, агульное фото. Такое приймалося вельмі суб'єктивна. І этот чалавек атрымае ад фонду вяртання заохвочвальны прыз у памеры 1500 беларускіх рублёў. І гэта будзе Віктор Мартинович. На жаль, яго няма сёння. Мы вырашылі, што гэты чалавек напоўніцу скарыстаўся дэбютам. Это быў такі аванс, які можа яшчэ выліцца ў нешта большае. Дзякуй за ўвагу, а зараз я запрашаю прайсці у супрацьлеглыя дзверы на калідоры, і там мы зможам крышку адзначыць наше свята.